Прыгожин у Беларусі гэта небяспека? Ну, калі ён купіць сетку рэстаўрацыі, то няхай купляе, стане кухарам Лукашэнкі. Калі ён, не ведаю, паліціць у Афрыку транзітам, гэта не небяспека. Калі ён будзе ахоўваць ядзерную зброю расійскую, гэта небяспека. Калі ж ён будзе ствараць на базе гардсервіса ЧВК сваю, зноў жа такі ЧВК гардсервіс Вагнер і ствараць пагрозу для Украіны, гэта небяспека. І ўнутры Беларусі для беларусаў, на жаль, гэта таксама небяспека. Але, на жаль, ідзе вайна. І вайна нам дае сюрпрызы. І вокны магчымасцяў яшчэ будуць адкрывацца. Я прашу беларусаў не дэматывавацца.